Велічэзны скандал паміж Польшчай і ЗША. Магчыма, адзін з найвялікшых у гісторыі. Як адна прамова маршала Сейму Польшчы давяла да таго, што амбасадар ЗША ў Польшчы напісаў, не з афіцыйнага аккаунта, пра вывад амерыканскіх войск з Польшчы. І як здарылася так, што бараніць левага маршала Сейму пачалі нават правы. Гэта падкаст зроблена ў Польшчы, за мной Максім і Кірыл, і мы разбіраемся ў вялізным скандале паміж ЗША і Польшчай. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 до C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Сыркі панцэрак смачнее, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Кірыл, перад тым, як пачнем, традыцыйна нагадай, калі ласка, нашым гледачам і глядачкам пра дэкларацыі ПІТ. Сябры, менавіта сёння стартуе вялікая кампанія разлічэння падаткам ПІТ з польскай дзяржавы. І кожны з вас мае шанец далучыцца да каманды «Зроблена ў Польшчы», пералічыўшы нам 1,5% свайго падатку ПІТ. Пры гэтым нічога дадаткова плаціць не трэба. Гэта ўжо тыя грошы, якія вы ўжо заплацілі ў польскі бюджэт. А ўсе сабраныя такім чынам грошы ідуць на развіццё нашага праекту. Таму, калі ласка, далучайцеся, дзякуючы менавіта вашай падтрымцы, мы і ствараем гэты падкаст. А ўсе інструкцыі ёсць у апісанні пад гэтым відэа і таксама ў нашых соцсетках. Добра, Кірыл, тут будуць новыя дзеячыя персанажы для нашых гледачоў-гледачак і нават для мяне па шчырасці. Давай на пачатку вось дзеячыя асобы, як у тэатры ці нейкай п'есе. У нас ёсць маршал Сейма Уладзімір Чажасты, і у нас ёсць амбасадар ЗША Том Роуз, калі я не памыляюсь. Распавядзі крыху пра яго. Здавалася б, неймавернае. Бо ў публічнай прасторы сцапіліся маршал Сейму Польшчы Владзімір Чажасты і амбасадар ЗША Том Роуз. Пры гэтым варта падкрэсліць, што амбасадар ЗША Том Роуз, ён, уласна, не дыпламат. Гэта знаёмы Дональда Трампа, прэзідэнта Злучаных Штатаў Амерыкі, які дагэтуль не займаўся прафесійнай дыпламатыяй. У сваю чаргу, Владзімір Чажасты, як, я думаю, многія з вас ведаюць, максимум усе, гэта лідар партыі «Новыя левыя» і маршал Сейму, які заняў гэтую пасаду пасля таго, як сышоў паперадні маршал Сейму Шымон Галоўны. Добра, глядзі, слухай, чаму мы ўвогуле абмяркоўваем гэты скандал? То бок, калі ты кажаш па імёнах, магчыма, і падаецца, што гэта рілі варта абмяркоўваць. З іншага боку, калі мы з табой папярэдне гэта абмяркоўвалі ў перапісцы, то падавалася, што гэта проста, ведаеш, дадатковы срачык у Твітары. Чаму гэта ўсё ж такі важна? Бо тая інба, якая разгарэлася спачатку ў Твітары, а пасля перайшла ў іншыя соцсеткі і выйшла нават па-за соцсеткі. Я не памятаю ў стасунках паміж Польшчай, а не нейкай іншай увогуле краінай дагэтуль. Чаму гэта так важна? Ну, перадусім, я заўсёды буду падкрэсліваць, што Злучаныя Штаты Амерыкі — гэта база, грунт і увогуле падстава і фундамент сістэмы бяспекі польскай дзяржавы. Гэта найважнейшы саюзнік, стасункі з якім гэта такое, як кажуць па-польску, очко в голове. Ось тое, што трэба холіць і лелеяць кожны раз. І гэта задача кожнага чарговага ўраду Польшчы. Пры гэтым варта ж памятаць, што стасункі паміж Польшчай і ЗША, нягледзячы на тое, што гэта вельмі блізкія і вельмі дарагія адно аднаму саюзнікі, ніколі не былі і не будуць роўнымі. Ну, і гэта нармальна, і гэта зразумела. Так, бо Злучаныя Штаты Амерыкі з'яўляюцца наймагутнейшай, ну, прынамсі, у эканамічным і мілітарным сэнсе дзяржавай на нашай планеце ў дадзены момант. І так ці інакш гэта заўсёды будзе, прынамсі, крыху з пазіцыі малодшага брата і вялікага брата. Ось. І таму Польшча заўсёды старалася і будзе старацца падтрымліваць гэтыя стасункі. І такі адкрыты канфлікт, пры гэтым трэба падкрэсліць, што такія адкрытыя канфлікты ў дыпламатыі рэдка здараюцца. І такі адкрыты канфлікт дыпламатычны у публічнай прасторы насамрэч пагражае падставам гэтых стасункаў. Ну, давай пераходзіць да сутнасці канфлікту. З чаго ўсё пачалося? Зноў, прычым Трамп і яго нобелеўская прэмія.
Так, насамрэч, з чаго ўсё пачалося? Пачалося ўсё з таго, што ўсё ніяк не скончацца спробы Дональда Трампа атрымаць Нобелеўскую прэмію міра. Вось, шчыра кажучы, калі б яе можна было купіць, то ён бы проста яе купіў. Вось. Але так, гэта ўжо проста нагадвае такую абсесію, кажуць па-польску, ці па-нашаму сказаць апантанасць. Вось. Карацей, Дональд Трамп і ўвогуле ўрад Злучаных Штатаў Амерыкі апошнія месяцы рассылае у іншыя краіны, іншым кіраўнікам дзяржаў просьбы. Вось, гэта такія просьбы, намёкі, а не маглі б вы, дражэнькія, падтрымаць наш внёсак, нашу заяўку у Нобелеўскі камітэт міру, тое, каб яны нарэшце прысудзілі гэтую прэмію найвялікшаму ў гісторыі прэзідэнту Злучаных Штатаў Амерыкі. Вось, канешне ж, гэтая радасць не абышла стараной і Рэч Паспалітаю. Прыкладна 2 тыдні таму польскі Сейм, а дакладна у асобе Владзіміра Чужастага, як кіраўніка гэтага дзяржаўнага інстытуту, атрымаў ад парламентаў ЗША, то бок ад Кангрэсу, і ад Кнесета, то бок ад парламенту Ізраіля, афіцыйную просьбу з тым, каб польскі Сейм выказаў сваю падтрымку заяўцы Дональда Трампа на атрыманне Нобелеўскай прэміі. Нават быў далучаны да гэтага гатовы адказ на ангельскай мове. Ось, верагодна, яны палічылі, што не варта, скажем так, заставляць Владзіміра Чужастага сядзець у абдымку з Google Translate, каб прыдумаць нейкі адказ, а каб ён проста, скажем так, падпісаў. Дарэчы, я бачу абурэнне і сярод розных ліберальных каментатараў, не толькі ліберальных каментатараў, што ўвогуле, што гэта такое, як так можна, так, што ўжо гатовы адказ. Але тут з дапамогай прыйшоў Радаслаў Сікорскі, які у адным з інтэрв'ю цягам апошніх дзён сказаў, што ўвогуле такое здараецца. Так, што такое здараецца, і асабліва амерыканцы любяць гэта рабіць, вось, далучаюць адразу гатовыя адказы, якія можна проста падпісаць. То бок, тут, скажем так, нічога новага не здарылася. Карацей, Владзімір Чужасты вырашыў адразу не адказваць, вось, а ўзяў тайм-аут на некалькі дзён. Вось, у выходныя ён падумаў, праскінуў мазгамі, узважыў усе за і супраць, і ў панядзелак, пасля выходных, гэта было яшчэ на мінулым тыдні, калі што, у мінулы панядзелак ён выступіў на прэс-канферэнцыі і сказаў, што, на жаль, ён не можа падтрымаць кандыдатуру Дональда Трампа на Нобелеўскую прэмію міру, таму што, на ягоную думку, Дональд Трамп гэтую прэмію не заслугоўвае. Вось. Пасля ён яшчэ распавёў, чаму ён не заслугоўвае. Вось, там было некалькі пунктаў, пачынаючы ад разбурэння міжнароднага парадку, ад абразы памяці польскіх жаўнераў, якія служылі ў Афганістане. Вось, і нават, скажем так, намёкі на тое, што Дональд Трамп парушае міжнароднае права. Вось, і здавалася б, і акей, уся тама скончылася, усе разышліся і забыліся. Вось. Але не. Мінула 3 дні, і тут проста як вось той гром з яснага неба амбасадар ЗША Том Роуз апублікаваў у твітары свой стейтмент. І ў гэтай заяве казалася, што з гэтага моманту, то бок effective immediately, з гэтага моманту амбасада ЗША разрывае усе кантакты з маршалам польскага Сейму Владзімірам Чужастым за абразу прэзідэнта ЗША Дональда Трампа, які найлепшы прэзідэнт у гісторыі і так шмат зрабіў для польскай дзяржавы. І тут пачалося сапраўднае пекла. Вучыце польскую мову ў школе «Польскі на так». Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Сыркі панцэрак смачней, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак.
Музей гісторыі польскіх яўрэяў запрашае беларускія сем'і з дзецьмі на радасную і напоўненую колерамі сустрэчу, прысвечаную Пурыму, аднаму з найбольш вясёлых яўрэйскіх святаў. Спачатку вас чакае экскурсія па выбраных галерэях музея, падчас якой вы даведаецеся захапляльную гісторыю царыцы Эстэр. Даведаецеся пра паходжанне традыцыі перапранацца і ствараць маскі, і чаму свята Пурым так цесна звязанае са смехам, музыкай і гучнымі забавамі. А таксама, як гэтае свята адзначаюць у розных краінах, у тым ліку на тэрыторыі Беларусі. Пасля экскурсіі ўсіх чакае майстар-клас, на якім удзельнікі і удзельніцы створаць святочны падарунак, звязаны з Пурымам. Удзел бясплатны, усё будзе як звычайна па-беларуску, патрэбна толькі рэгістрацыя праз e-mail. Усе падрабязнасці будуць у апісанні пад гэтым відэа. І да сустрэчы ў музеі. Мне цікавы крыху таймлайн. У панядзелак Уладзімір Чажасты робіць сваю заяву, праходзіць 3 дні. То бок увесь гэты час ніяк ні амбасадар Том Роуз, ні ЗША ўвогуле не рэагавалі. Чаму? Што адбывалася гэтыя 3 дні? Яны пераводзілі з польскага ці што? Канечне, інфармацыю ў публічнай прасторы мы не ведаем. Нідзе нічога не пісалася. Том Роуз не публікаваў, скажем так, свой расклад дня, што я іду кансультавацца, напрыклад, з Маркам Рубі. Але я перакананы абсалютна на 1000%, што прыйшоў загад з Вашынгтону. Што трэба напісаць. І, скажем так, мы можам здагадвацца, што загад быў наўпрост, скажем так, ад самого прэзідэнта, хутчэй за ўсё. Бо вось гэты гап трох дзён, падчас якога не было ніякага абурэння, а пасля была апублікаваная заява, якая проста разрывае амаль што дыпламатычныя стасункі, можна сказаць, бо ўсё ж такі Уладзімір Чажасты гэта другая асоба ў дзяржаве, так ці інакш. То гэта ўказвае на тое, што, хутчэй за ўсё, інфармацыя дайшла на самы верх, і з гэтага самага верху быў уніз аддадзены наказ адрэагаваць і адрэагаваць пры гэтым вельмі востра. Я падазраю, што нават з лаянкай. Але ўсё ж такі на афіцыйным акаунце амбасады ўсё ж такі не прынята пісаць тое, што хацеў бы напісаць гаспадар прэзідэнт ЗША. Давай толькі дададзім кантэкст. Ты кажаш пра разрыў дыпламатычных стасункаў, разрыў стасункаў менавіта з Уладзімірам Чажастым. Усё ж такі там пісалася, што... Так. Гаворка ідзе, канешне, пра спыненне ўсіх магчымых кантактаў з дзейным маршалам Сейму Владзімірам Чажастым. Далей цікавы момант у тым, што Уладзіміра Чажастага пачалі бараніць не толькі левыя палітыкі ці ліберальныя палітыкі, але і правыя палітыкі. Польскія, зразумела. Распавядзі пра гэта. Агулам трэба падкрэсліць, што сапраўды такога заангажавання польскіх інтэрнэт-карыстальнікаў, такой хвалі абурэння я не бачыў, здаецца, ніколі. А я шмат чаго бачыў у жыцці. Сапраўды, Твітер быў разагрэты проста да чырвонага колеру. Пасля гэта перакінулася ўжо не толькі на Твітер, а і на іншыя соцсеткі, і пачало выхадзіць па-за соцсеткі. І сапраўды такога вялікага абурэння цяжка было сабе ўявіць. І так, як ты кажаш, фактычна, Владзіміра Чажастага пачалі бараніць усе. З адным выключэннем. Калі кажу ўсе, я маю на ўвазе сапраўды ўсе. То бок, разумееце, Владзімір Чажасты былы камуніст, былы член ПЗПР, то бок польскай з'ядначонай партыі работнічай. І яго бароняць Януш Корвін-Мікке, палітыкі канфедэрацыі, пры гэтым з розных бакоў. Бароняць, канешне ж, і ўсе члены партыі дзейнай урадавай кааліцыі. Не бароніць Владзіміра Чажастага толькі права і справядлівасць. Гэта адзіная партыя, якая, скажем так, упісалася у тім Дональд Трамп. І, безумоўна, і без выключэнняў яны баранілі менавіта Дональда Трампа, і пры гэтым намякаючы ўвесь час на тое, што у такім выпадку, калі амбасада не хоча мець кантакту з Владзімірам Чажастым, то няхай гэта Владзімір Чажасты сыдзе са сваёй пасады. Але усе астатнія Владзіміра Чажастага бранілі, і бранілі проста па прынцыпе, бо быў такі выраз, дарэчы, амерыканскага аўтарства, які некалі апісваў
дыктатарскія рэжымы ў Лацінскай Амерыкі, ён сукін сын, але ён наш сукін сын. Вось, і нікому не можна, нікому нельга, скажем так, крыўдзіць нашага нашага былога камуніста. Вось прыкладна такі наратыў быў з вуснаў усіх у Польшчы, і палітыкаў, і проста звычайных нават людзей, якіх я бачыў у інтэрнэце. Патлумач пра ПіС. Чаму так здарылася, што ПіС адзіны, хто бароніць менавіта Трампа, а не свайго Уладзіміра Чжастага? Калі гаворка пра права і справядлівасць, то тут, скажем так, сітуацыя выглядае прыкладна такім чынам. З самага пачатку, калі Дональд Трамп перамог на выбарах у 24 годзе, то права і справядлівасць зрабіла стаўку ва-банк, то бок 100% all-in на Дональда Трампа. Мы ж памятаем, дарэчы, так, знакамітыя апладысменты і скандаванне Дональд Трамп на наступны дзень пасля выбараў прэзідэнта ЗША. Вось, ці тое, як палітыкі права і справядлівасці нават танчылі у кепачцы з напісам «Make America Great Again». Дарэчы, у тэлеканале «Рэпубліка», які кантралюецца правам і справядлівасцю, увесь час падчас эфіру на стале ля вядучага ляжыць вялікая кепка з надпісам «Make America Great Again». І агулам, калі мы паглядзім на даследаванне грамадскай думкі, то мы пабачым, што Дональд Трамп сярод выбаршчыкаў права і справядлівасці у пару разоў больш папулярны, аніжэлі сярод грамадзян Злучаных Штатаў Амерыкі. Вось, няма больш пратрампаўскай супольнасці ў свеце, аніжэлі выбаршчыкі права і справядлівасці. Вось, карацей, яно і таму гэта не дзіўна. Вось, рэакцыя права і справядлівасці мяне, я бы не сказаў, што здзівіла. Вось, я прыкладна гэтага і чакаў. Вось, таму, скажем так, яны абсолютно поўнасцю паставілі на Дональда Трампа, увогуле на амерыканскі бок у гэтым канфлікце, чым, скажем так, выклікалі вялікую хвалю абурэння ў свой бок з боку іншых палітычных дзеячаў Польшчы і ўвогуле проста палякаў. Базавая гісторыя зразумела. Дональд Трамп хоча Нобелеўскую прэмію міра, даслалі ліст, Уладзімір Чжаста адрэагаваў, што ніякай вам Нобелеўскай прэміі, і ўвогуле я лічу, што вы не правы тут і тут. Амбасадар абурыўся, усе абурыліся на амбасадара. Давай крыху вось у дэталях. Пачнем вось з адказа Уладзіміра Чжастага. Ён што, вось не мог проста сказаць, не ведаю, згубіўся ліст. Ці сказаць, што мы гатовы і мы ўвогуле падтрымліваем, але там не ў бягучай сітуацыі, умоўна кажучы, што ў нас тут вайна пад бокам ідзе, напрыклад, Расія загражае. Ці трэба было вось так дэтальна казаць, чаму Уладзімір Чжаста не згодны? Наколькі гэта, ведаеш, была яго асабістая нейкая меркаванне? Гэта ўзгодненая пазіцыя з урадам? Усё ж такі гэта, мне падаецца, важны адказ. Што ты пра гэта думаеш, чуў, ведаеш? Перадусім варта падкрэсліць, што ці мог Уладзімір Чжаста зрабіць гэта інакш? Канешне, мог. Ось, ці ён перагнуў у нейкім сэнсе, у нейкім моманце? На мою думку, таксама перагнуў. Ось, пра што ўвогуле гаворка? Нармальна, каб не выклікаць ніякіх скандалаў, каб усё было ціха, мірна, шляхетна, скажем так, то дастаткова было б проста у бясконца, скажем так, зацягваць адказам, ось, ці даваць нейкія адпіскі, што так, мы ўсё яшчэ думаем, а пасля проста ў нейкім моманце недзе там дыпламатычнымі каналамі, то бок без публічных прэс-канферэнцый даць свой адказ, што, прабачце, калі ласка, але, вось мы тут, скажем так, пагутарылі ў сваім вось тут коле і прагаласавалі, і больш сказала, што ўсё ж такі не хочуць. Вось, прабачце, калі ласка, так, але вось там мір, сяброўства, там, супраца навекі, так. Ось, тое, што зрабіў Уладзімір Чжаста, указвае на тое, што ён дакладна разумеў, што ён робіць. Ось, я нават пераканана, што і ўпэўнены на 100% насамрэч, што цягам вось гэтых парачкі дзён падчас выходных, калі Уладзімір Чжаста, скажем так, думаў над адказам,
то ён патэлефанаваў і Дональду Туску і іншым там найважнейшым палітыкам кааліцыі, думаю, што і Радаславу Сікорскаму таксама, вось, каб папярэдзіць, па-першае, аб тым, што ён хоча зрабіць, вось, і каб, скажем так, ягоныя партнёры па кааліцыі далі яму дабро, вось, на такі крок. Таму я абсолютна перакананы, што гэта было ўзважана, яны ведалі, што робяць. Вось. А Владзімір Шажасты — гэта стары партыйны апаратчык. Вось. Гэта чалавек, які, як кажуць па-польску, зэмбы з'яд, то бок з'еў зубы так на палітыцы. Вось. Ён пачуў кроў, вось ён пачуў дакладна шанец на тое, каб падбудаваць сваю пазіцыю. Вось. Тым больш, што сітуацыя з гэтай просьбай ад амерыканцаў здарылася даслоўна парачку дзён пасля таго, як Карл Наўроцкі абвесціў, што склікае паседжанне Савета бяспекі, вось, на якім, між іншым, маюць абмяркоўвацца пытанні мінулага Владзіміра Шажастага і ягоныя імаверныя кантакты на ўсходзе. Вось. Дзве гэтыя сітуацыі, спалучаныя ў адну, стварылі вось такую хвалю, якая панесла Владзіміра Шажастага. Па-першае, ніхто ўжо 100 гадоў не рабіў такой выдатнейшай рэкламы палітычнай левым, як зрабілі гэта Карл Наўроцкі і адміністрацыя прэзідэнта ЗША Дональда Трампа апошнім часам. У вачах шматлікіх людзей у Польшчы, канешне ж, не ўсіх, але ўсё ж такі шматлікіх людзей, а асабліва з патэнцыйна левымі поглядамі, якія патэнцыйна могуць падтрымліваць новых левых, Владзімір Шажасты вырас да ранга, як кажуць па-польску, менеджа стану, то бок такого сапраўднага дзяржаўнага дзеяча, не тое, што той шамангалоўня, які, скажем так, быў вельмі мяккі, а тут вось чалавек з, як кажуць у Польшчы, кохонас, то бок з яйкамі. Менавіта ў Польшчы так і кажуць. Насамрэч, гэтая ўся сітуацыя грае толькі на руку маршалу Сейму. Але слухай, ці не гучыць так, што маршал Сейму за кошт нейкай міжнароднай бяспекі Польшчы, міжнародных кантактаў, вось такіх кантактаў з суперважным стратэгічным партнёрам, адбудоўвае свае пазіцыі ўнутры Польшчы? Ці гэта не... Ну, не ведаю. Ці не занадта селфіш, ведаеш, вырашае свае, быццам бы, унутрыпалітычныя польскія пытанні за кошт пазіцыі Польшчы на міжнароднай арэне? Крыху так і ёсць. Вось. Насамрэч, уся праблема ў тым, што сітуацыя крыху выйшла з-пад кантролю. Ось, у нейкі момант. Бо я думаю, што хутчэй за ўсё разлік быў на тое, што будзе нейкае вялікае святое абурэнне, скажам так, ось, маланкі будуць ляцець з Алімпу ў Вашынгтоне. Ось, ну, але пройдзе міні пару дзён, усё супакоіцца, скажам так, і ніякага вялікага скандалу не будзе. Вось, але у чым вось было гэта перакрошванне ўжо межаў? Бо рэакцыя амбасадара ЗША Тома Роуза, вось, як я казаў на самым пачатку, ён не дыпламат, у яго няма досведу таксама вось такога дыпламатычнага. Пры гэтым, насамрэч, ён ужо некалькі месяцаў у Варшаве, і ён некалькі разоў ладзіў і розныя сустрэчы ўжо ў Варшаве з важнымі палітыкамі, у тым ліку з Яраславам Качынскім мы распавядалі недавно, так, і не толькі з ім, і публікаваў розныя звароты да палякаў і так далей. Было бачна, што ён не асабліва ведае, як сябе яшчэ паводзіць, ось, і ўвогуле яму, здаецца, не патлумачылі, што такое пазіцыя амбасадара. Вось. Амбасадар павінен лагодзіць розныя такія споры. Вось, асабліва, калі гаворка ідзе пра блізкіх саюзнікаў. Вось. А тут жа, скажем так, здарылася адна вось рэч, якая проста, якую можна лічыць вось тым момантам, калі было прабіта дно. Вось. У нейкі момант амбасадар ЗША Том Роуз пералогініўся на Твітары, на свой прыватны твітарскі аккаунт і пачаў сварыцца з радавымі палякамі
у каментарах. Вось. Адказваючы людзям, якія маюць там па пару соцен, скажем так, падпісчыкаў, то бок не з'яўляюцца ніякімі вялікімі лідарамі меркавання ці нейкімі палітыкамі. Гэта проста звычайныя людзі, якія прыйшлі у каментары. Ось. І тут было прабітае дно, і тое, чаго рабіць таксама не трэба. Ось. І на гэта, канешне ж, таксама не разлічваў, я думаю, ні Владзімір Чажасты, ні другія польскія палітыкі. А пра што ўвогуле гаворка? Так, у нейкі момант у адказ, напрыклад, аднаго з студэнтаў польскага універсітэту пра тое, што гаспадар амбасадар пасля такіх выказванняў у бок прадстаўнікоў польскай дзяржавы вам належыць проста спакаваць чамаданы, так, валізкі і вяртацца да сябе ў Вашынгтон. Ось. І тут Том Роуз не вытрымаў, ось, і напісаў, ці не належыць яму у такім выпадку забраць з сабой ўсё амерыканскае абсталяванне і амерыканскіх ваенных, якія знаходзяцца у Польшчы і ўвогуле ў Еўропе. І вось гэтым твітам, скажем так, Том Роуз таксама перапрошваў усе межы, паказаўшы, што ў яго проста сапраўды няма досведу. Ён не ведае, што так, відавочна не ведае, што так рабіць нельга. Вось. І сярод палітычных каментатараў Польшчы нават былі вялікія пытанні, ці не звязана гэта са спажываннем нейкіх высокаапрацэнтаваных напояў. Вось. Бо часцей за ўсё, калі палітыкі дазваляюць сабе такія выпады, то, як кажуць па-польску, было піта. Ось. Я не ўпэўнены, што так было менавіта ў гэтым выпадку. Здаецца мне, што тут проста былі ўжо нервы. Ось. Тут былі нервы і эмоцыі. І Том Роуз не прывыкшы чалавек не прывыкшы да аж такой вялікай увагі, асабліва ў негатыўным кантэксце. Вось. І я думаю, што пусцілі нервы, скажем так, вось, і чалавек здаўся. Але слухай, вось ты кажаш, што не чакалі там перакрочаная мяжа, але ўсё ж такі ўжо ў афіцыйнай заяве, хутчэй нават яшчэ ў афіцыйнай заяве, было напісана, што зрываюць вось дыпламатычныя кантакты менавіта з маршалам Сейму. Ці гэта нешта, як ты думаеш, чаго мог чакаць Владзімір Чажасты, калі ўсё ж такі рабіў сваю заяву? Бо ты кажаш, што ён дасведчаны палітык, і што ён 100% там званіў, кансультаваўся, там аля атрымліваў, не тое, каб как это разрешение, але ўсё ж такі казаў, што вось я так буду, хутчэй ён казаў, Нейкая згода атакаваць. павінна была быць, я ўпэўнены абсалютна. Наўрад ці там была згода на ўсе фармулёўкі, але агульны магчыма. сэнс, напэўна, так. Магчыма. Я таксама дапускаю, што Владзімір Чажасты, скажем так, дазволіў сабе на нейкі палёт фантазіі, вось, і дапісаў яшчэ парачку мацнейшых выразаў ад сябе асабіста, вось, да той заявы, якую абвесціў у панядзелак. Нават калі пакінуць па-за кантэкстам вось гэты твіт пра вывад войскаў, ці вось гэтая рэакцыя амбасадара Тома Роуза, яна ж таксама ўсё ж такі ўзгодненая. Ці гэта нешта зусім моцнае, чаго не чакаў Владзімір Чажасты, ці ўсё ж такі ён мог чакаць, што з ім сарвуць кантакты, і ён усё роўна паставіў на тое, каб, ведаеш, падвысіць свой рэйтынг унутры краіны? Агулам, я думаю, што не чакалі, не спадзяваліся, што будзе аж так. Што будзе аж так востра. Агулам, увогуле, гэтая рэакцыя з боку адміністрацыі прэзідэнта США таксама паказвае на чарговы раз, так, пацвярджае нам і паказвае стыль увогуле кіравання і краінай, і вядзення міжнароднай палітыкі з боку адміністрацыі Дональда Трампа. То бок, крыху як такі слон у лаўцы з посудам. Ось. Яно прыкладна так насамрэч выглядае. Я скажу так, не гучыць як нешта, чаго не чакаеш ужо зараз ад адміністрацыі Трампа. Але ладно. Я думаю, што адміністрацыя Дональда Трампа яшчэ не раз нас паспее здзівіць цягам на бліжэйшых 3 гадоў. Пры гэтым Тома Роуза, амбасадара ЗША ў Польшчы, бараніў Бжезінскі, былы амбасадар ЗША ў Польшчы, а зараз, я так разумею, што ён такі аля лабіст. У дадзены момант ён таксама знаходзіцца ў Польшчы, ён з'яўляецца амерыканскім лабістам. Лабуе інтарэсы
польскіх карпорацый. Дарэчы, ёсць такое меркаванне, што нават падчас сваёй бытнасці амбасадарам ЗША ў Польшчы ён таксама заставаўся тым жа самым лабістам. Вось, увогуле пан Бжэзінскі гэта сын знакамітага палітыка Збігнева Бжэзінскага, які быў у сваю чаргу некалі дорадцам прэзідэнта ЗША. Так у сваю чаргу і вельмі вядомы вялікі, скажем так, можна сказаць нават чалавек. Яго так зусім нечакана увогуле для польскіх каментатараў папярэдні амбасадар Марк Бжэзінскі у інтэрв'ю на Прэсаце пачаў браніць амбасадара Тома Роуза, сказаўшы, што ён таксама і ўвогуле задача амбасадара з'яўляецца браніць добрае імя прэзідэнта ЗША, што бы там ні было. Трэба падкрэсліць, што так ці інакш, вось як я казаў ужо на самым пачатку нашага сённяшняга відэа, амбасадарам ЗША ў Польшчы дазволена ўсё ж такі крыху больш. Ось, крыху больш, аніжылі іншым амбасадарам іншых краін. Ось, і ці гэта першы выпадак увогуле, калі нейкі амбасадар дазволіў сабе вось такім тонам указваць польскім уладам, што ім рабіць? Не. Ось, гледачы, якія так, скажем так, з самага пачатку з намі і больш, скажем так, падрабязна глядзець усе нашы выпускі, ведаюць, што я распавядаў ужо раней некалі там яшчэ пра амбасадарку, якая была на пасадзе падчас першай кадэнцыі Дональда Трампа. Жоржет Мосбахе. Ось, гэта такая вельмі яскравая персона, якая назаўсёды засталася ў нацыянальнай памяці Польшчы, бо ў яе вялікая заслуга ў тым, каб палякам адмянілі візы ў ЗША. Ось, але сярод гэтага яна дазваляла сабе таксама і некалькі такіх даволі, скажем так, спрэчных крокаў, калі указвала тагачасным дзейным польскім уладам, то бок права і справядлівасці, на іхнія, на яе думку, памылкі і дзе яны паводзяць сябе не так, як трэба. То бок гэта ўжо не першы выпадак. Ось, але у той момант усё ж такі гаворка ішла пра пытанні там правоў чалавека, вось, і гэтага тыпу рэчаў. У гэтым жа выпадку гаворка ідзе пра асабістую хацелку, вось, дзейнага прэзідэнта ЗША, які вырашыў, што яму проста належаць Нобелеўская прэмія міру. Ось, ўсё ж такі тое, што некалі Нобелеўскі камітэт вельмі спорна, ось, вельмі спрэчна, і па меркаванню абсалютна большасці каментатараў абсалютна незаслужана прысудзіў Нобелеўскую прэмію міра прэзідэнту ЗША Бараку Абаме, ось, не дае спакойна спаць і жыць Дональду Трампу. І ён вельмі гэтую прэмію хоча. Вось, і ў адказ на адмову разгарэўся вось такі скандал, які мы маем на дадзены момант. Добра, а чаму менавіта палякі і полькі і палякі і палітыкі і не палітыкі так моцна абурыліся вось на гэтыя словы Тома Роуза? Ну, спрачаюцца дыпламат і маршал Сейму, ну і хай спрачаюцца. Агулам, вось гэта таксама падкрэслівае, паказвае тое, што ў Тома Роуза няма проста досведу. Няма досведу палітычнага, няма досведу дыпламатычнага. Ён не асабліва добра ведае краіну, у якую ён прыехаў. Вось, яму ніхто не патлумачыў, які менталітэт палякаў. Вось, ён не паглядзеў серыял «Ранчо», нават перад тым, каб сюды прыехаць. Вось, гэта проста сапраўды вялікая памылка. Належыць гэта зрабіць. Так вось, палякі народ ганарлівы, з гонарам. Ось, і гістарычна проста, нават, дарэчы, нават вось было выдатнейшае параўнанне, якое напісаў Януш Корвін-Мікке у сваім пасце, дзе браніў падзеі Жоржа. Ён параўнаў Тома Роуза з амбасадарам Рэпнінам. Ось, Рэпнін — гэта амбасадар Расійскай імперыі. Ось, якога прызначыла Катажына Вялікая, так, ось, Екатерина Вялікая у свой час, і які быў такім нават не амбасадарам, намеснікам. То бок сваімі дзеяннямі Том Роуз вельмі моцна нагадаў дзеяннямі і тонам увогуле сваіх выказванняў, вельмі моцна нагадаў стыль паводзінаў вось менавіта такога генерал-губернатара, прадстаўніка каланізатараў, так, які мае сілу і ўвогуле права, на ягоную думку, указваць вось тут, скажем так, тубыльцам, так, што яны маюць рабіць і як маюць сябе паводзіць. Вось, гэта вельмі моцна абурыла палякаў. Нягледзячы на тое, што Польшча, канешне, так ці інакш,
у стасунках з ЗША не знаходзіцца на роўнай пазіцыі. Гэта, ну, абсолютна зразумела. Так? Польшча моцна залежыць ад Злучаных Штатаў Амерыкі ў тым сэнсе, што Польшча карыстаецца вось гэтым, скажем так, страхавым полісам, так, у выглядзе абароны з боку ЗША, вось гэта пятага артыкула НАТО і гэтак далей. Польшча таксама купляе велізарнейшую колькасць зброі і найбліжэйшымі дзесяцігоддзямі будзе купляць яшчэ больш гэтай зброі амерыканскай. Так, амерыканскай зброі можна карыстацца толькі з дазволу Злучаных Штатаў Амерыкі. То бок, так ці інакш, ты знаходзішся ў такой залежнай пазіцыі. Але ўсё ж такі, нягледзячы на гэта, польскае грамадства ніколі не пацерпіць вось такога тону і такога стылю паводзінаў. Таму, скажем так, Тому Роузу дакладна трэба вось паглядзець і пераасэнсаваць крыху тое, што сталася. Ну, слухай, можна быць у колькі заўгодна, ведаеш, нераўнаважных, не ведаю, нераўназначных адносінах, у тым сэнсе, што хтосьці больш вялікі, хтосьці больш багаты, але партнёрства павінна быць усё ж такі роўнае. Окей, конечно, давай дарэчы, прабач, вось на гэта звяртаў увагу таксама і прэм'ер Дональд Туск, які таксама ўключыўся ў пэўным моманце ў гэтую, ну, дыскусію. Але гэта, конечно ж, не была ўжо дыскусія. Вось. Але ён напісаў таксама, што партнёры паводзяць сябе з узаемным стасункам. І вось мы тут да такога прывыклі, і гэта тое, увогуле, як павінна выглядаць партнёрства. Да, згодна. Максім Паршута і Дональд Туск згодныя на гэтым. Окей, давай пра вынікі. Вось скандал разгараецца, усе як бы спрачаюцца паміж сабой. А што далей? Том Роуз, ці застанецца на сваёй пасадзе, напрыклад? Ці маршал Сейму, не ведаю, Владимир Чарас застанецца на сваёй пасадзе, бо ПіС там быццам бы размаўляе пра тое, каб змяніць маршала Сейма. Што будзе далей? Ну, агулам, я лічу, што Том Роуз хутчэй за ўсё захавае сваю пасаду, бо у дадзеным выпадку, скажем так, адстаўка амбасадара ЗША была б для адміністрацыі прэзідэнта Дональда Трампа прызнаннем сваёй таксама памылкі, так, прызнаннем сваёй памылкі. Вось. Я схільны больш да таго, што ўсё ж такі Том Роуз застанецца ў Варшаве і будзе далей пэўніць функцыя, так, то бок займаць гэтую ганаровую, насамрэч, і вельмі важную пасаду. Ці гэтая сітуацыя паўплывае ўвогуле і будзе мець уплыў на польска-амерыканскія стасункі? Так, будзе. Вось. Адзінае, што я б не пераацэньваў маштаб гэтага ўплыву. Канечне, можа застацца нейкі, скажем так, холад у стасунках, і амерыканцам і палякам у дадзены момант трэба будзе ўсё ж такі папрацаваць крыху над тым, каб гэтыя стасункі адбудаваць. Але ці іх нельга адбудаваць? Ну, канечне, не нельга. Можна. І можна, і трэба. Гэта зрабіць, таму я думаю, што дыпламатычныя інстытуты, то бок Міністэрства замежных спраў і дзяржаўны дэпартамент дакладна будуць рабіць усё магчымае, каб гэтую сітуацыю выправіць. Тым больш, што стасункі паміж кіраўнікамі гэтых ведомстваў, то бок паміж Маркам Рубіо, дзяржсекратарам США і віцэ-прэм'ерам і міністрам замежных спраў Радзіславам Сікорскім, яны вельмі добрыя. Дарэчы, калі ж гэтая сітуацыя ўвогуле здарылася, то Радзіслав Сікорскі якраз і быў у ЗША. Ён быў у ЗША і сустракаўся з Маркам Рубіо і меў вельмі плённыя сустрэчы, і судзячы па тым, што казалі, пісалі і Сікорскі, і Рубіа, то ўсё адбывалася сапраўды ў вельмі цёплай атмасферы і вельмі канструктыўна. Таму думаю, што так, найбліжэйшым часам, па-першае, кантактаў паміж амбасадарам ЗША і маршалам Сейму дакладна не будзе. Патрэбны будзе нейкі час на тое, каб гэтую сітуацыю выправіць, але насамрэч, што ёсць. Ці маршал Сейму, нягледзячы на тое, што ён другая асоба ў дзяржаве, сапраўды такая важная фігура ў кантактах паміж Польшчай і Амерыкай, на маю думку, не зусім. Таму ўсё ж такі і сам Владимир Чарасты і ягоныя калегі па кааліцыі таксама ведалі, што займаючы гэтую пасаду, можна сабе нават дазволіць мець не найлепшыя стасункі з амерыканцамі. Тым больш, што, насамрэч, сам Дональд Туск таксама мае не найлепшыя стасункі. Раней у нас была адна персона нон-грата, так скажем, такую двукоссі. Цяпер у нас ёсць дзве персоны нон-грата. Але, дарэчы, цікавостка, Владимир Чарасты, ён неверагодна моцна баіцца лятаць. Ён авіяфоб горшы, чым я.
вось пры гэтым у шмат разоў, вось і ён ніколі ў жыцці не сядзе ў самалёт. Таму, скажем так, ну аб'явіць яго персона нон-грата, кажуць не прапускаць на памежных пераходах у амерыканскіх аэрапортах, ну, а яго і так там не будзе, скажем так. Пры гэтым ёсць яшчэ адна рэч. Я сказаў вось дасловна парачку выпускаў таму, што дзякуючы таму, што вось у нас ёсць вось гэта двухгалоўе ўлада, так, у Польшчы, і што акрамя вельмі моцнага цэнтру сілы у малым палацы, да, так, то бок ва ўрадзе, ёсць яшчэ і вялікі палац, дзе ёсць прэзідэнт, у якога не так шмат інструментаў, але ўсё ж такі пэўныя рэчы ён можа. Вось і ў стасунках у ЗША традыцыйна менавіта кантакты адбываюцца на лініі прэзідэнт-прэзідэнт. І што вось гэтую ўсю сітуацыю можна разыгрываць, вось гуляючыся ў гэтую вось гульню дрэнны і добры паліцыянт. Вось таму я думаю, што таксама і ў гэтым выпадку такія рэчы далей можна разыгрываць. Вось проста патрэбная супраца і каардынацыя сваіх дзеянняў паміж адміністрацыяй прэзідэнта Польшчы і прэм'ер-міністра. Будучыня Владзіміра Чужастага. Калі гаворка пра Владзіміра Чужастага, дагэтуль яшчэ няма новых апытанняў. Я думаю, што патрэбна ўсё ж такі яшчэ некалькі дзён. Вось, але я думаю, што так, што левым павінна крыху падрасці. Вось. Колькі гэта будзе цяжка прадугадаць, але вось дзякуючы агулам вось гэтай хвалі і таму, што палякі маглі пабачыць, што лідар левых мае кохонес, вось, то яны могуць накіроўвацца ў напрамку 10%, скажем так. Вось, я думаю, што здвігі менавіта ў рост мы дакладна пабачым. Ну і мара ПіС не здзейсніцца, і з пасады маршала Сейма яго не здымуць, конечно ж. Не, канешне, не здымаць, ён мае абсалютную упэўненасць і нішто яго не здыме. Вось. Гэта, ведаеш, Владзімір Чужасты — гэта той чалавек, які выдатна разумее сваё месца. Ось, у адрозненне ад члена галоўня, прыбачце. Ось, маршал Сейму сённяшні, ён дакладна ведае, што гэта пік ягонай кар'еры. Ось, ён другая асоба ў дзяржаве. Вышэй за гэта ён хутчэй за ўсё ніколі не ўздымецца і не скоча. Ось, і ён дакладна здае сабе з гэтага справы. Ось, таму ён будзе трымацца за гэтую пасаду, і нішто яго ад гэтага трона не адклеіць, дакладна. Ну, толькі наступныя выбары, таму... Не, ну, канешне ж, ён абсалютна прытрымліваецца ўсіх дэмакратычных працэдур. То бок, да наступных выбараў, як па раскладзе, вось, усё будзе так, як ёсць. Вось. А пасля ўжо час пакажа. Добра. Гэта быў чарговы выпуск падкаста «Зроблена ў Польшчы». З вамі былі Максім і Кірыл. Калі ласка, падтрымлівайце нас праз каментары, падабайкі, донатамі на Buy Me a Coffee Патреоне, сваімі донатамі праз падаткі, ПІТ, 1,5% нам таксама можна пералічваць. Дзякую, што былі з намі, і да сустрэчы ў наступным відэа.